Добрый дзень, паважаныя сябры. У Алаізы Пашкевіч, цёткі, ёсць артыкул, які называецца «Аб душы маладзёжы». Для свайго верша я ўзяла эпіграф, некалькі радкоў з гэтага артыкула. Захавайце ж сэрцы вашыя чыстымі на ўсё жыццё і памятайце, што светлыя сны вашы аб волі, роўнасці і братстве збываюцца, становятся правдой жыццёвай. Мой верш называется «Тётчына песня». Перад купалам і коласам тётка была, не падгалоскам, а голасам песню вяла. Над прызавятымі кветкамі роднай зямлі, над снегавымі палеткамі гукі плылі. Гэй вы, сястронкі вясковыя, скіньце свой сон, ладзь манітэрцы кволыя, але ўнісон. Вочы ад болю засмучаны, цемры цямней, грымнем жа песню рашучую, разам смялей. Хай даляціць яна ластаўкай аж да нябёс. Хопіць, наробім ляскату, зломім свой лёс. Хопіць бязмоўнымі птушкамі век гараваць. Час надыходзіць дачушкам нам свет адкрываць. Тётчына песня зварушвала, следам вяла, думкам жаночым задушаным крылы дала. Больш не вымольваем літасці мы ў вас багі, цемры ад вечнай забітасці рвём ланцугі. А яшчэ я хачу прачытаць вам верш, якім заканчваецца моя паэма, прысвечаная Алаізе Пашкевіч, цётцы «Запалі лучыну маці». Я хочу прачытаць гэты ўрывак таму, што наш праект літаратурны называецца «Лісты да цёткі» з 21 стагоддзя. А мой заключны эпізод, верш, называецца «Ліст да цёткі» ад моладзі 21 стагоддзя. Шаноўная пашкевічанка, шкада нам, што не дажыла да непазбежнага світанку, доўгачаканага святла. Ах, каб магла зірнуць ты сёння на любы сэрцу вольны край, на веснавое прынямонне, на малады птушыны грай, мы падхапілі тваю песню, дапамаглі акрыяць, стварылі хоры і аркестры, яны на іншы лад гучаць. У рытмах новых і вясёлых арліны чуецца размах, але па скрыпцы тваёй, сола, мы вызначаем слушны шлях. Як да святла ты заклікала нас ад жыццёвай злы бяды, адважна, дзёрзка, гучна грала, ад сну будзіла маладых. Мы не замёрлі для грамадства, не прадалі тваіх ідэй. На ніве роднага мастацтва шчыруем сёння кожны дзень. Рупліва кінутае зерне усходы дружныя дало. З дарогі нас ніхто не зверне, жніво чакае нас, жніво. Лучына сёлета не ў модзе, зямля ў неонавых агнях, ды нас вядзе цераз стагоддзі тваё славутае імя.